Дарожную карту па стварэнні прамысловых холдынгаў распрацуюць у Віцебскай вобласці. Такія планы агучылі на нарадзе па пытаннях развіцця прамысловага комплексу рэгіёну з удзелам старшыні аблвыканкама. Мяркуецца аб'яднанне абутковых швейных машынабудаўнічых прадпрыемстваў. Пры гэтым у склад інтэграцыйнай структуры увойдуць і навучальныя установы, якія рыхтуюць спецыялістаў для прамысловага комплексу. Падрабязнасці у Артура Смалякова. Распрацаваць сістэмны падыход развіцця прамысловасці ў рэгіёне. Нарада з удзелам кіраўнікоў буйнейшых прадпрыемстваў Віцебскай вобласці чарговы крок да важнай мэты. У 2017-м упершыню за апошнія гады тэмп прыросту выпуску прамысловай прадукцыі ў Прыдзьвінскім краі склаў амаль 103%. На 30% скарацілася колькасць стратных арганізацый. Летась у рэгіёне стварылі 52 прамысловыя прадпрыемствы і 48 вытворчасцяў. Новыя працоўныя месцы атрымалі не толькі работники дзяржпрадпрыемстваў, а и приватного сектора экономики. На сегодняшний день, если брать создание рабочих мест, то это где-то 60 на 40. В прошлом году на частных предприятиях было создано порядка 2900 рабочих мест при задании 5760 в целом по области. То есть в основном это создаются рабочие места на частных предприятиях. И задание, которое нам довело правительство на первый квартал, по новым рабочим местам, область планирует выполнить и даже немножко перевыполнить. Нягледзячы на станоўчыя вынікі працы прамысловасці, кіраўніцтва аблвыканкама ўпэўнена, спыняцца на дасягнутым нельга. Тым больш, што праблем па-ранейшаму хапае. Непоўная загрузка магутнасцяў, недахоп кадраў, нізкая эфектыўнасць працы асобных прадпрыемстваў. І калі адны сёння рухаюцца ў патрэбным накірунку, іншыя працягваюць губляць работнікаў і працаваць са стратамі. Распрацаваць план вываду прадпрыемстваў на эфектыўную работу сёння прыярытэтная задача, і вырашыць яе дапаможа организация промыслового холдингу. Много было разговоров о кадрах, да? Если мы сами их не будем готовить, то мы не будем иметь перспективы для дальнейшего развития. А как готовить самим? Только в холдинге. Когда в этом холдинге будут объединены крупные предприятия легкой промышленности, швейные, обувные, и будут объединены вузы и среднее звено, колледжи, да, и учебные заведения, которые готовят непосредственно кадры рабочих профессий, это училища и так далее. Это вот как пример того, как мы должны объединяться и развиваться. Миколай Шарснё упэўнены, холдинги маюць перавагі ва ўмовах жорсткай канкурэнцыі. Аб'яднанне прамыслоўцаў дазволіць аптымізаваць кіраванне прадпрыемствамі. Уключэнне ў склад холдингу дапаможа выйсці на рэнтабельную працу больш слабым удзельнікам аб'яднанняў. Як прыклад, швейная фабрыка сцяг індустрыялізацыі, якая па ініцыятыве кіраўніка вобласці можа трапіць пад крыло абутковай кампаніі «Марка». Надо создавать серьезную компанию Витебской области. Объединив деньги, объединив капиталы, убрав затраты лишние. Это возможность кредитоваться, это возможность сегодня закупать новое оборудование, перевооружаться и так далее. При ваших объемах сегодня, условно говоря, оказать содействие ЗАИ – это просто мелочь. И предприятие, оно же не убыточно, оно работает прибыльно сегодня. Рентабельность продаж у него, да, невысокая, то где-то 6-7% есть. А если бы пришли вы и помогли, значит, он бы стал конкурентоспособным и на внутреннем, и на внешнем рынке. Идет борьба за рынок. Серьезнейшая борьба за рынок. И нам надо выживать в этом рынке. И выживет тот, кто сильнее. И тот, кто крупный игрок. Павялічыць загрузку магутнасцю, павысіць эфектыўнасць працы і аптымізаваць усе віды выдаткаў. Тры асноўныя моманты, над якімі трэба старанна працаваць прадпрыемствам рэгіёну. Кропку ў размове з прамыслоўцамі ставіць старшыня аблвыканкама. А завяршаецца сустрэча на прыемнай ноце. Узнагароды па выніках працы ў 2017-м атрымалі найбольш паспяховыя прадпрыемствы і супрацоўнікі прамысловых арганізацый Віцебскай вобласці. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск.